Кніга прарока Езекіэля, раздзел 21. І сказаў Господ да мяне гэтыя словы: Сын чалавечы, звярні аблічча сваё на Єрусалім і яшчэ на святыя месцы, і праракуй супраць зямлі Ізраэльскай. І скажы зямлі Ізраэльскай: гэта кажа Господ Бог: вось я супраць цябе, і выцягну меч свой з ножан яго, і заб'ю цябе справядлівага і бязбожніка. Дзеля таго, што я заб'ю цябе справядлівага і бязбожніка, таму выйдзе меч мой з ножан яго на ўсё жывое ад поўдня аж да поўначы. Каб усе даведаліся, што я, Господ, выцягнуў меч мой з ножан яго, і ён да іх ужо не вернецца. І ты, сын чалавечы, стагні, як быццам маеш сцёгны паламаныя, і ў горычы стагні на іх вачах. І калі скажуць табе: чаму стогнеш? Адкажы: дзеля весткі, бо прыйшла яна. І самлее кожнае сэрца, ды ўсе рукі аслабеюць, і ўсякі дух згасне, і калені захістаюцца, як вада. Вось яна прыйшла і спраўджваецца, кажа Господ Бог. І прамовіў Господ да мяне гэтыя словы: Сын чалавечы, праракуй і кажы: гэта кажа Господ Бог. Гавары: меч завостраны і таксама бліскучы, завостраны, каб забіваць ахвяры, адшліфаваны, каб блішчаць. Хіба будзем радавацца? Скіпетр сына майго пагаджае кожным дрэвам, і дадзены ён, каб сціраць у парашок, каб узяць яго рукою. Меч гэты завостраны і бліскучы, каб быў ён у руцэ забіваючага. Крычы і галасі, сын чалавечы, бо ён накіраваны супраць народа майго, супраць усіх князёў Ізраэля, якія выведзены на меч разам з маім народам. Таму удар сябе ў сцягно, бо выпрабаванне надышло. І што, калі ён пагарджае скіпетрам? Такі не ўстаіць, кажа Господ Бог. Дык ты, сын чалавечы, праракуй і удар рукой аб руку. І хай меч падвоіцца, ды хай патроіцца меч забітых. Гэта меч вялікага забівання, меч вялікі, які акружае іх. Каб сэрца млела і каб памнажаліся ахвяры. Ва ўсіх брамах іх я ўчыніў забойства мечам. Ах, мечы завостраныя і вычышчаныя, як бліскавіца, гатовыя, каб забіваць. Навостравайся, хадзі направа і налева, куды толькі лязо тваё скіравана. Таксама і я буду біць рукой аб раку і заспакою гнеў мой. Я, Господ, сказаў гэта. І сказаў Господ да мяне гэтыя словы: і ты, сын чалавечы, намалюй 2 дарогі, па якіх пойдзе меч цара Бабілонскага. Абедзве будуць выходзіць з аднае зямлі. І пастаў дарожны знак, пастаў на пачатку дарогі, накіраванай у горад. Выяві дарогу, па якой пойдзе меч у рабу сыноў Амона, і да Юды, і ў Єрусалім надта ўмацаваны. Бо цар Бабілона стаіць на раздарожжы, на пачатку абедзвюх дарог. Каб запытацца прароцтва, ён кідае стрэлы, пытае Терафіма і раецца з печанню. У яго правай руцэ прароцтва пра Єрусалім. Каб паставіў ён тараны, каб адчыніў вусны дзеля забойства, каб падняў крык баявы, каб паставіў тараны супраць брам, каб насыпаў вал, каб збудаваў вежы. І ў іх вачах гэтае прадказанне як быццам падманнае. І найсвяцейшымі прысягамі прысягалі яны. А ён прыгадае, аднак, правіннасць іх, каб захапіць яго. Дзеля таго вось што кажа Господ Бог: за тое, што прыпомнілі вы сабе сваю злачыннасць, і вашы правіны сталі яўнымі, і вашы грахі праз усе вашы паводзіны сталі відавочнымі, таму, кажу я, з уласнай віны будзеце злоўленыя. А ты, нягодны бязбожнік, кіраўнік Ізраэля, якога дзень набліжаецца з апошняй тваёй злачыннасцю, гэта кажа Господ Бог: здымі кідар, скінь карону, бо ўсё гэта мінула. Што было малое, будзе павышана, і што высокае, паніжана. Руіны, руіны, руіны зраблю з яго. І гэтага не здарыцца, пакуль не прыйдзе той, якому належыць суд і якому я аддам яго. І ты, сын чалавечы, праракуй і кажы: гэта кажа Господ Бог да аманіцян і адносна іх знявагі. І кажы: меч быў вынуты з ножан для забівання, завостраны для вынішчэння і блішчыць. Каб калі табе з'яўляюцца пустыя бачанні
і прарочаць падманныя прадказанні апусціць меч і на цябе, як на каркі бязбожных злачынцаў, якіх дзень прыходзіць з апошняй іх злачыннасцю. Схавай яго ў ножны яго, у месцы, дзе ты быў створаны, у зямлі, дзе ты нарадзіўся, буду цябе судзіць. І вылью на цябе свой гнеў, распалю супраць цябе лютасць абурэння свайго і аддам цябе ў рукі дзікіх людзей і рабаўнікоў. Ты будзеш пажывай для агню, кроў твая пацячэ пасярод зямлі. Не пакінеш па сабе ўспаміну, бо я Господ сказаў гэта.